Якуб быў бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручанаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дарагія браты і сёстры, сёння ва ўрачыстасць святога Юзафа, бранніка Найсвяцейшай Панны Марыі, хацеў бы дакрануцца аднаго сказу, вельмі важнага, які сапраўды менавіта ў дадзены момант для мяне моцна прамаўляе. Але каб да гэтага дайсці, прапаную такі ўступ. Трошкі ён будзе даўжэйшы, але ён вельмі важны. Ведаеце, калі глядзеў гэта Евангелие, чытаў яго, першы момант, калі чытаеш менавіта такі фрагмент Евангелия альбо Евангелие пра звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі, гэта выглядае неяк сказачна. Можа, таму, што мы прызвычаіліся да тэкстаў. Я прызвычаіўся. І чытаеш, сапраўды, анёл прыйшоў, як гэта прыгожа, Марыя сказала так, і так адбылося. Нават сёння, калі мы чуем пра святога Юзафа, што ён не баяўся, анёл Пана яму сказаў ва сне, і ён згадзіўся. І сапраўды, я калі разважаў, першае, канешне, гэта ўсё прыгожа. Але калі так пастанавіў увайсці менавіта ў жыццё святога Юзафа і ў гэтую сітуацыю, то я сапраўды зразумеў, кім для мяне з'яўляецца святы Юзаф. І я зразумеў, які прыклад ён дае. Ведаеце, калі сапраўды, прабачце за выражэнне, адкінуць святасць Юзафа, Найсвяцейшай Панны Марыі, яны былі ў тыя часы звычайны Юзік, можна так сказаць, і Марыя, Маша, няхай будзе. Гэта, канешне, не хачу не абражаць ні Найсвяцейшую Панну Марыю, ні святога Юзафа. Але сапраўды яны былі простымі людзьмі. І паглядзіце гэтую сітуацыю, якая здараецца, што адбываецца звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі, яна кажа так. І калі у Евангеліі Лукі напісана, што яна адразу пайшла ў горную краіну да сваей сваячкі Альжбеты, якая была на 6-м месяцы была цяжарная. І што яна прабыла ў яе шмат часу, хутчэй за ўсё, што пакуль яна не нарадзіла, і яшчэ трошкі болей, каб пабыць з ёй. І паглядзіце, ад моманта звеставання прайшло, няхай будзе 3 месяцы, нават болей, 4. І ў гэтым моманце ў Евангеліі не напісана, што Найсвяцейшая Панна Марыя размаўляла з Юзафам. І уявіце гэтую такую сітуацыю, што Марыя кажа Юзафу, што я пайшла дапамагаць сваёй сваячцы Альжбеце, праходзіць 4 месяцы. І не было тады такога моманту, як цяпер, што я патэлефанаваў, паразмаўляў, альбо ліст выслаў, хіба голуба можа выслаць у тыя часы. І гэта так не было. І яна вяртаецца, і ў нейкім сэнсе ўжо нават і бачна, што яна цяжарная. І уявіце гэтую сітуацыю святога Юзафа, тады Юзафа.
Што ён павінен перажываць? Ну, Юзеф так і так, здарылася такая сітуацыя, прыйшоў анёл, вось, а я зачала Духа Святога, я цяжарны. І ён гэта бачыць. Як гэта прыняць? Як гэта зразумець? Вось нават, скажам, няхай там уявім сабе сітуацыю, Юзеф сустракаецца са сваімі сябрамі. Ну як там, што? Ну, моя жонка паехала ў горную краіну, вось вярнулася. Ну, ўсё добра, ну, але цяжарная. О, ну, то віншуем, але не ад мяне. Як бы ўжо не так вясёла, ну, як бы не так прыгожа выглядае гэтая сітуацыя. І вось, ведаеце, гэтая сітуацыя мяне вельмі дакранула. Чаму? Уявіце цяпер, што адбываецца ў галаве святога Юзефа. Што ён перажывае? І тое, што мы чытаем, што ён, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Што гэта значыць? Развод. Канешне, ён хацеў гэта зрабіць, каб не пакрыўдзіць яе. У тыя часы мужчына мог сапраўды сказаць, засведчыць, што яна мяне зрадзіла і жанчыне гразіла каменаванне. Але ён, каб не зняславіць, адпускае яе. Хоча проста адысці, каб вінаватым зрабілі яго. Але ведаеце, і вось гэтыя думкі, з якімі ён жыве, і паглядзіце, што адбываецца. Ноч перад тым, як трэба прыняць гэтае важнае рашэнне. Вось уявіце сабе, калі нам трэба прыняць штосьці вельмі важнае і часамі таго, што мы не хочам рабіць, ці нешта балючае, то я цэлую ноч не буду спаць. Я буду перажываць, я буду круціцца. І уявіце вось святога Юзефа. Я не думаю, што ён спаў салодкім сном у гэтым моманце. Калі вось меў прыняць такое рашэнне. Ён прыняў яго і вось думаў, як зрабіць так ці інакш. І вось раніцай павінен быў прыняць нейкае рашэнне. І ведаеце, і мы чытаем, што у сне яму з'явіўся анёл. Таксама вельмі прыгожа. Мяне здзіўляе тое, што анёл яму не аб'явіўся, калі, так скажам, сапраўды не прыйшоў да яго, а ва сне. Бо, ну, як я ўзгадваю свае сны, нават калі прыходзіць анёл, то гэта не заўсёды прыгожа, і гэта, можна сказаць, што воображэнне маё, тое, што перажываеш. А вось, і вось да чаго я імкнуся, вось да гэтага сказу. Юзеф гэтую ноч змагаецца, каб прыняць гэтае рашэнне. Яму прыходзіць анёл, можна сказаць таксама, наколькі гэта вельмі важны момант зразумець, што так павінна быць. Нават калі прыйдзе анёл ува сне і скажа, што вось гэтая жанчына, што яна зачала ад Духа Святога. Такое здарэнне адбылося раз у гісторыі чалавецтва. Як можна вось гэта таксама прыняць? Ніколі такога не было. І вось тое, што мяне здзіўляе, і пра што вось да чаго вёў гэты уступ, то вось гэты сказ, які мы чуем у канцы. Абудзіўшыся ад сну, Юзеф зрабіў, як загадаў яму анёл пана, і прыняў жонку сваю. І прыняў. Калі так даслоўны пераклад, то узяў. І не ўзяў вось менавіта дзіцяці, таму што ён сын чалавечы, гэтае дзіця. Ён узяў жонку сваю. І ведаеце, чаму кажу, што вось і да чаго вёў, што вось гэты прыклад святога Юзефа для мяне вельмі важны. Я думаю, што ў жыцці кожнага з нас наступае такая раніца. Ну, скажем, мужчыны, вось да вас такое. Вось наступае раніца, калі ты абуджаешся і кажаш, цяжкое гэта жыццё. Жонка моя, ну, не такая, пра якую я марыў. Хоць здавалася, што яна такая падчас шлюбу, там, 10 гадоў назад была іншая. Што буду моцна любіць яе, але часамі хочацца аж, ну, прабачце за слово, забіць. Да? Дзеці мае,
ну, так класна, радасна. Але я ўжо там скажем, некалькі гадоў не спаў нармальна, таму што яны крычаць яшчэ нешта. Але вось гэты прыклад святога Юзефа, што я пастанаўляю, я бяру, бо гэта маё. Я бяру, прынимаю гэта, прынимаю жонку сваю, прынимаю сям'ю сваю. На жанчыны это таксама можа быць, што прачынаюся раніцай, а муж мой, я думаю, кажуць, што пасля шлюбу муж змяняецца, але ніхто не казаў, што на горшае, не на лепшае. Што таксама і моя праца можа не такая, аб якой бы марыла. І родныя не такія, можа, штосьці не выходзіць. Але я бяру гэта. Я прынимаю гэта. Таксама і для нас, святароў, можа быць такая раніца, да, што там, ці я, отец Віталій, скажуць, я марыў аб такой парафіі, суперпарафіі. Ну, маю, што ты мне Езу даў, о Езу. Да? Але я бяру. І такія цяжары ёсць у нашым жыцці. Я прынимаю гэта. Што нашае пакліканне, яно вельмі часта такое, што гэта маё, я прынимаю. І вось гэта мяне і здзівіла у святым Юзефе. І гэта такі вельмі моцны прыклад да мяне, што вельмі часта наступае такая раніца, калі сапраўды шчыра трэба сказаць, я прынимаю гэта. Я прынимаю тое, што маю. І няхай вось гэты прыклад, а другі прыклад, які таксама хацеў узгадаць, ведаеце, вось сярод нас ёсць отец Юзеф. Я заўсёды здзіўляўся ім. Чаму? Таму што калі ён вырашыў прыехаць на Беларусь, каб служыць, гэта 90-й год, ён ужо меў 59 гадоў. Мы з Барысай заўсёды смяяліся. Калі отец Юзеф прыехаў, калі вырашыў прыехаць на Беларусь, то ён ужо быў стары. І, ну, са ўсім шацункам, хто мае 59 і болей, яшчэ не такі стары. Але, і вось ведаеце, я заўсёды здзіўляўся. Часамі ўжо ў 30 гадоў не хочаш кудысьці ехаць, штосьці рабіць. А ён вырашыў 59 гадоў паехаць на Беларусь, дзе не было лёгка, у гэтыя сапраўды руіны, можна сказаць, барысаўскага касцёла. І ведаеце, ну, я заўсёды гэтага падзіўляю. І сапраўды было шмат момантаў, калі ён мог паслужыць і сказаць, ну, цяпер ёсць беларускія святары, дзякуй, магу вяртацца ў Польшу сваю, там, скажем, там спакойней і там быць. Але вось ведаеце, ну, я падзіўляю, што ён быў, і вось менавіта як святы Юзеф таксама казаў, што я прынимаю гэта, я бяру гэта, што іду за гэтым, я верны. І вынік гэтай працы мы таксама маем у Беларусі, у Барысаве, гэтую вялікую парафію, я, якога мяне ён пахрысціў. Ну, за гэта я таксама отцу Юзефу ўдзячны. Ну і таму няхай гэты момант, менавіта вось момант прыняцця гэтай раніцы, калі мы пастанаўляем, я прымаю тое, што маю. Няхай гэта для нас будзе сапраўды такім сапраўды вельмі важным момантам у нашым жыцці.